Прывітанне. Меня зовут Михай Смешук. Я той чалавек, які робіць у Варшаве і не толькі, і ў іншых гарадах Еўропы вадалазаў. Калі-нікалі яны ёсць з сірэнкай мясцовай, ну і з рознымі іншымі сімваламі другіх еўрапейскіх гарадоў. У Вільні вось сімвал жалезны волк. Ён на ўездзе ў горад стаіць. Я хочу поехать поклеить, это была такая трошку интеграция, ну як тут с сиренкой, или я там для Копенгагена так само с русалочкой робил мясцовой, или для Парижу робил з Эйфелевой башней. У 2013 годзе я вучыўся ў акадэміі і ў 2014 яе скончыў. І гэта быў вельмі странны перыяд у маім жыцці, таму што ты павінен выйсці ў свет са сваёй альма-матэр, не ведаеш, што табе далей рабіць, дзе працаваць, дзе браць грошы, увогуле, каму ты патрэбны, што можна ў гэтым свеце рабіць, да чаго быць прыдатным. Але ў той перыяд да мяне прыйшоў такі персанаж, і гэта, напэўна, увасабленне мяне. Чалавека ў футляры, у защитным касцюме, якога несе па цячэнню жыцця і выносіць невядомых яму прасторах. І ты не ведаеш, дзе ты ўсплывеш праз год, праз два, праз тры. Я хадзіў па гораду, рабіў гэтых персанажаў, яны ўсплывалі ў розных кутках Менску, на беразе Свіслачы, на плошчы Перамогі, на Кастрычанінскай, ну і шмат дзе. Акадэмію я скончыў, жыццё неяк наладзілася трошку. Я перастаў займацца творчасцю, пачаў зарабляць грошы, ладзіў свой бізнес і забыў пра творчасць на 8 гадоў. О, это беларуская, жывуліністая. А ў эміграцыі ён вярнуўся. Вярнуўся, як і неразуменне таго, што будзе далей, куды цябе вынесе плынь жыцця, што з табой будзе далей. І гэты персанаж усплыў у Варшаве. Ну, это уже Варшава. Мы ў сваіх абарончых касцюмах, у сваіх футлярах несемся ў гэтай плыні жыцця і ўсплываем у розных месцах. Я хожу, калі яны пачынаюць знішчацца, я з кавалкаў аднаўляю іх. І вось ружовая нага – гэта вадалаз, які быў зроблены ўлетку 2023 года. Потым у наступным годзе я ўжо прыклеіў яму блакітную руку, жоўтае плечо, а ў гэтым годзе вось зялёнае тулава і галаву. І яны такія складаюцца з кавалкаў, атрымліваюцца Франкенштейны. Ну, прикольна. Мы, як людзі, збіраюць сябе па частках, аднаўляюцца. У 21 годзе першы раз узяў пэндзель у рукі як частку арт-тэрапіі, тому што я просто схадзіў з ума ад таго, што адбываецца, і патрэбна было нейкая, як это кажуць, аддушына патрэбна была. Ну і мастацтва ў гэтым ключы вельмі дапамагло. Гэта мой першы краявід за шмат-шмат гадоў. Калі я не пісаў краявіды, не ведаю, колькі гадоў, 12, напэўна, не пісаў. І гэта вот першы за 12 год. Конечно, можна зарабіць сваёй творчасцю. Мне здаецца, калі я маштабую вадалаза да нейкіх непрылічных памераў, і людзі будуць гэта заўважаць і успрымаць як часткай прасторы, то пад гэта можна рабіць нейкі мерч. Гэта могуць быць кашулькі, напрыклад, з
выявай вадалаза. Это можа быць і для турыстаў цікава. Ты ж можаш напісаць сам, создаць гэтую гісторыю, гэтую легенду гэтага персанажа ў гэтым месцы. І калі ён заўважны, гэта выклікае нейкую цікаўнасць, і людзі хочуць і валодаць гэтым, і ведаць пра гэта штосьці. Так, трэба адрэстаўраваць. Я ўпрыгожваю і ўзаемадзейнічаю з гэтай прасторай і создаю нейкую цікаўнасць, кропку прыцягнення. Чаму не? Чаму так не працаваць з горадам? У горадзе ж могуць быць не толькі там вывескі, магазины, крамы. У горадзе могуць быць проста прыемныя, прыгожыя кропкі, творы мастацтва. Чаму не? Почему мы можем сами не ствараць асяроддзе ў горадзе?